Вітаю вас у безлічы магістральных шляхоў, невялікіх гасцінцаў, таемных сцяжынак, скрыжаванняў. Мы пракладаем адзіны маршрут, які прывядзе нас у мясціны, дзе можна дакрануцца да рэчаў сакральных, захаваных у глыбінях часоў. Сёння кіруемся ў фальклорную экспедыцыю з парадкавым нумарам 456. Рушым разам наперад у мінулае. Цвіла ружа при дарозе чырвоненькім цветам, ехаў казак да дзяўчыны бялюсенькім цветам, ехаў казак да дзяўчыны бялюсенькім цветам. Дзяўчыненька маладзенька нарабіла ліха, упусціла казачэньку да каморы ціха, упусціла казачэньку да каморы ціха. Казачэнька маладзенькі, сэрца ёй разбіўшы, коніка свайго сядлае, з дому ад'язджае, коніка свайго сядлае, з дому ад'язджае. Асядалайце, коня варанога, ды паеду, я паеду да кахання свога, ды паеду, я паеду да кахання свога. Асыпала белым цветам шляхі і сцяжынкі, ехаў з хаты казачэнька да сваёй дзяўчынкі, ехаў з хаты казачэнька да сваёй дзяўчынкі. Хто яшчэ не быў у Лагойску, вельмі раю. Гэты надзвычай прыгожы старажытны гарадок знаходзіцца ўсяго ў 41 кіламетры ад сталіцы. Я абавязкова распавяду, чым жа яшчэ ён славіцца, і паслухаем спевы тутэйшага народнага ансамбля народнай песні «Лагойская жывіца». Усё яшчэ наперадзе, так што давайте пакуль аддамо належнае тым, хто сёння гаспадарыць у студыі гуказапісу. Гэта наш аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і спявак Дзяніс Ліс. Дзяніс, Арцём, вітаю вас. Оксана, привет! С радостью приветствую наших телезрителей. Во многих народных песнях сюжетная линия завязана на отношениях казака и юной девы. Сегодняшнее не исключение. Узнаем, насколько она по нраву нашему сегодняшнему артисту. Денис, привет! Привет, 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 Артем. Как твое настроение? Отлично, прям супер все. Близок ли тебе герой сегодняшней выбранной песни? Ну, скорее близок, чем нет, потому что всякие у меня были жизненные ситуации в жизни, поэтому думаю, что да, близок. Приходилось ли тебе разрушать женские сердца? И приходилось, и я разрушал, и мне разрушали, поэтому эта тема, конечно же, очень для меня актуальна и знакома мне. Дзяніс Ліс — артыст, аўтар і кампазітар, выкладчык Мінскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў. Браў удзел у міжнародным конкурсе Еўрабачання ў якасці бэк-вакаліста беларускіх прадстаўнікоў Тэа ў Даніі, Юзары ды Маймуны ў Аўстрыі. Ой, вячорачкі, ды лагойскія, ды вячорачкі нашы свойскія. Вы заходзьце к нам, мілы госцейкі, тут пагутарым, ягамосцейкі. Мы ўсёй душой рады бачыць вас. На стале хлеб-соль ды мядовы квас. Ой, пагутарым пры лучыначцы, аб малойчыку, аб дзяўчыначцы. Вы заходзьце да нас, мілы госцейкі, заспяваем для вас ягамосцейкі. Ой, калі ж той вечар ды павечарэе, можа, маё сэрца ды павесялее. Ой, калі ж той вечар ды павечарэе, можа, маё сэрца ды павесялее. Ой, калі ж то сонца ды за хмару зыдзе, ой, калі ж то мілы ды да мяне прыйдзе. Ой, калі ж то сонца ды за хмару зыдзе, Скажы мне, мілы, ці ты верна любіш, ці ты верна любіш, ці з мяне смяешся. Ой, скажы мне, мілы, ці ты верна любіш, ці ты верна любіш, ці з мяне смяешся. Да другой ты ходзіш, мне не прызнаешся, люблю, не таюся, сватаць і баюся. Да другой ты ходзіш, мне не прызнаешся, люблю, не таюся, сватаць і баюся. Мы ў Лагойску, ў раённым цэнтры непадалёк ад Мінска. У 1866 годзе тут была узведзена Свята-Мікалаеўская царква. І што не можа не радаваць, яна захавалася ў першапачатковым выглядзе да нашых дзён. Дарэчы, раней Лагойск называўся Лагожск. Самая абгрунтаваная версія сведчыць, што паходзіць назва ад рэчкі Лагоза, што ўпадае ў Гайну. Самыя раннія пісьмовыя ўспаміны тычацца тых часоў, калі ўваходзілі гэтыя землі ў склад Полацкага княства і датуюцца 1078 годам. Кумачка, а ці праўда, што Янка жаніцца баіцца? Ой, праўда, баіцца, што жонка біць яго будзе. Ідзе Янка па вуліцы, галоўку схіліўшы, за ім дзеўка маркотная, ручкі сашчапіўшы, за ім дзеўка маркотная, ручкі сашчапіўшы. Редьку сажу, редьку сажу, редьку поливаю, Янку люблю, Янку люблю, Янку выглядаю, Янку люблю, Янку люблю, Янку выглядаю. Я не буду редьку есть, люди кажуть горка, я не буду жениться, буде бить жонка. Я не буду жениться, буде бить жонка. Бадай цябе, мой Яночка, ды куля забіла, як я цябе, мой Яночка, верненько любила, як я цябе, мой Яночка, верненько любила, як я цябе, мой Яночка, верненько любила, як я цябе, мой Яночка, верненько любила. Традыцыйна праз пэўны час робім невялічкі перапынак. Завітваем з мінулага ў сапраўднасць, з Лагойска ў Мінск. Абавязкова паслухаем байкі, прыпеўкі ды песні лагойскай жывіцы і павучымся танчыць разам з Суботкай. Пакуль жа раю зазірнуць у студыю гуказапісу. Там натхняюцца народнымі спевамі ў памкненні стварыць сваю арыгінальную версію аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і спявак Дзяніс Ліс. Казаченька, маладзенькі, сэрца ёй разбіўшы, коніка свайго сядлае, з дому ад'язджае. Коніка свайго сядлае, з дому ад'язджае. Начало хорошее, мне очень нравится. Давай немножко добавим уверенности. Хорошо, давай. Но прежде чем продолжим, я хочу поинтересоваться. Скажи, ты работаешь в колледже искусств преподавателем. Это твое, как ты думаешь? Ну, я этим занимаюсь уже на протяжении 15 лет. Поэтому да, это мое. Мне очень нравится выбранная мной профессия учить, скажем так, студентов петь. И, наверное, вместе с этим расту и я, потому что они меня учат очень многим вещам. Я открываю постоянно какие-то новые горизонты и вокальные, и музыкальные, скажем так, составляющие. Скажи, ты можешь похвастаться своими воспитанниками? Да, есть яркий пример в этом году. Мой выпускник Даниил Мышковец представлял нашу страну, Беларусь, на международном конкурсе эстрадной песни «Славянский базар в Витебске». Ну, а мы продолжаем. Цячэ рэчанька, ды глыбокая. Дзе ж ты, мамачка, дзе далёкая? Палячу к табе я зязюлечкай. Прыгарні мяне, ты, матулечка. Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, Пераскочу, пераскочу, аддай, маменька, аддай, родная, за каго я хачу. Аддай, маменька, аддай, родная, за каго я хачу. Маці аддае і наказ дае, 7 год не бываці. Калі вернешся, ты, дзіця маё, то выганю з хаты. Калі вернешся, ты, дзіця маё, то выганю з хаты. Цярпела гадок, цярпела другі, трэці не ўцярпела, прыўрацілася шэру зязюлю, дамоў паляцела. Прыўрацілася шэру зязюлю, дамоў паляцела. Прыляцела ў сад, сад зялёненькі, стала кукаваці, стала кукаваць, шчэ й прыказываць, каб пачула маці. Працягваецца гістарычны экскурс у багатае мінулае раённага цэнтра Мінскай вобласці, гарадка Лагойск. Мясцовы касцёл святого Казіміра, узведзены ў 1906 годзе, быў разбураны падчас савецкай улады і адноўлены ўжо толькі напрыканцы 20 стагоддзя. Побач з ім знаходзіцца магіла колішняга ўладальніка Лагойска Канстанціна Тышкевіча. Аляксандр Тышкевіч валодаў Лагойскам з 1603 года. Ён праз год паехаў у Італію, дзе прыняў каталіцызм. Самы магутны штуршок развіццю горада даў маршалак, ганаровы член Віленскай археалагічнай камісіі Пій Тышкевіч, які пражыў 102 года. Менавіта дзякуючы яго намаганням у 1815 быў пабудаваны вялікі ампірны палац, рэшткі якога дагэтуль захаваліся ў Лагойскім парку Тышкевічаў. Нашчадкі роду валодалі Лагойскам да 1927 года. І яшчэ раз прыпыняем гасцяванне на пасядзелках у Лагойску у тамтэйшай жывіцы. Дарэчы, незадоўга да нашага прыезду калектыў на чале з кіраўніком Уладзімірам Мірончыкам стаў лаўрэатам нацыянальнага фестываля харавога мастацтва «Пеўчае поле». З чым мы ансамбль шчыра віншуем. Яшчэ вернемся, вось толькі зазірнем, каб пацікавіцца, на якім этапе знаходзіцца працэс надання новага музычна-вакальнага гучання народнай песні у Арцёма Кандрацюка і Дзяніса Ліса. Осядлайте, осядлайте коня вороного. Ды поеду, я поеду до кохання свого. Ды поеду, я поеду до кохання свого. Денис, мы спели все куплеты, давай сейчас приступим к припеву. Соответственно, исполнение должно быть более эмоциональным. Но прежде чем ты проявишь свою эмоциональность, скажи, ты у многих исполнителей стоишь на бэк-вокале. Ну, не у многих, но у некоторых стоял. Как же твои амбиции? Ты знаешь, мои амбиции никуда в сторону не уходят, потому что я, в принципе, себя реализую, точнее, как артист. Я сам пишу песни, поэтому это просто такая хорошая, наверное, для меня еще составляющая в подоплеке именно какой-то вот приобрести опыт, скажем так. А мы двигаемся дальше. Зоя, а ці правда, што стары Язэп маладуху ўзяў? Каго пакахаў, таго і ўзяў. А женюся старый дед, старый чища, не пускає молодочку на игрища, не пускає молодочку на игрища, а молодка старочка ды приспала, сама пошла на улицу погуляла, сама пошла на улицу погуляла, а уже певни пеют, я домой не иду, а зара узышла, я домой пришла, а зара узышла, я домой пришла, а ж мой старичок обувается, на мяне на молодочку наглядается, на мяне на молодочку наглядается. Ой, молодка моя, дзе пропала, няўжо весялілася ты ды спявала, а няўжо весялілася ты ды спявала. А я солнца усход назирала, поглядела я, ці добра солнце встала, поглядела я, ці добра солнце встала, а женился старый дед, старый чища, не пуская молодочку на игрища, не пуская молодочку на игрища. І яшчэ крыху пра слаўнае мінулае Лагойска. У адной з паэмаў Дуніна Марцінкевіча ўзгадваецца легенда пра тутэйшую гару, якая называецца Паненскай. Быццам бы жыў некалі ў гэтых краёх пан, які закахаўся ў тутэйшую прыгажуню. Але дзяўчына не кахала старога графа. У роспачы збегла яна ад яго на высокую гару, кінулася ўніз і загінула, а месца назвалі ў яе гонар Паненскай гарой. А яшчэ ў Лагойску ёсць цудадзейная крыніца. Паломнікі да яе прыязджаюць з розных куткоў нашай краіны і не толькі. Мяркуецца, што вада ў ёй гаючая, пазбаўляе ад усіх хваробаў і нават дапамагае зацяжарыць. А на смак яна салодкая. Ой, песня моя звонкая, разбольная, белорусская, смелая, вольная. Под грушкой напел, ноги танцы разойдись, покуль не сомлел, край гармонии. Денис, вот мы и закончили. Спасибо тебе за проделанную работу. Ой, спасибо огромное. С тобой тоже очень приятно работать. Ты очень классный советчик, эксперт, поэтому мне очень понравилось, все в целом сложилось. Песня получилась, ну, просто нереально бомбическая, классная и свежая. Отлично. Ну что ж, до новых встреч. До новых встреч. Што я маю вам сказаць, завершыўся творчы працэс у студыі гуказапісу, зрэшты, як і нашае гасцяванне ў прыгожым гарадку Лагойск. Давайте ж ацэнім вынік супольнай працы аранжыроўшчыка Арцёма Кандрацюка і спевака Дзяніса Ліса і сустрэнемся праз тыдзень. З'ездзім у Казяны, невялічкую вёску Браслаўскага раёна, да тамтэйшых гаспадынек. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Цвіла ружа при дорозі червоненьким цветом. Ехав казак до дівчини білюсеньким светом. Дівчиненька молоденька наробила лиха, упустила казаченьку до комори тихо, упустила казаченьку до комори тихо. Казаченька молоденький, сердце ёй разбивши, коника своего седлає, з дому од'їжджає, коника свого седлає, з дому од'їжджає. Цвіла ружа при дорозі червоненьким цветом. Ехав казак до дівчини білюсеньким светом. Оседлайте, коня вороного, ды поеду, я поеду до кохання свого, ды поеду, я поеду до кохання свого. Цвіла ружа при дорозі червоненьким цветом. Ехав казак до дівчини білюсеньким светом. Осыпала белым цветом шляхи и стяжинки. Ехав сваты казаченька до своей дівчинки. Ехав сваты казаченька до своей дівчинки. Цвіла ружа при дорозі червоненьким цветом. Ехав казак до дівчини білюсеньким светом. Вячоркі. Надта лірычна. Вы нам Хлоп. Спяваем. Знаходзіцца ундзі-унё. Можно еще раз? Что я говорю? Сейчас. Это было захватывающее зрелище.